Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Вітаем вас, паважаныя радыёслухачы Радыё Марыя, ну і гледачы таксама нашага YouTube-канала. Чарговы выпуск праграмы Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім, канцлерам Курыі Мінск-Магілёўскай архідыяцэзіі. Хвала Христу. Хвала навекі. Мы вырашылі, як і абяцалі ў мінулы раз, перш чым працягнуць дыялог пра вікарыяў і, напэўна, пра вікарыю толькі. Так? Уже да дэкану пераходзім. Ўжо да дэкану. Даруйце, так. Перад гэтым мы вырашылі зрабіць такі кароткі лікбез, бо гэтае пытанне цікавіць некаторых нашых пастаянных слухачоў. Можна гэта характарызаваць як свецкае палітычнае жыццё і роля духоўных асоб у ім. Менавіта духоўных, я падкрэсліваю, гэта важна. Тут ёсць вельмі розныя такія меркаванні, і часам яны супярэчаць адно аднаму, у тым ліку ёсць шмат дакументаў, але нам трэба актуальны стан кананічнага, так сказаць, сітуацыі на сённяшні дзень. Самае простае, ці можа духоўная асоба быць суб'ектам улады у свецкай палітычнай сістэме. Напрыклад, ёсць біскуп Андоры, які фармальна мае свецкую ўладу, але я ніколі не чуў, напрыклад, каб у найноўшай гісторыі духоўныя асобы балатаваліся у дэмакратычных сістэмах на нейкія дзяржаўныя пасады на выбарах, напрыклад. Больш скажу, я чуў, што гэта забаронена. Хаця ёсць шмат прыкладаў са старэйшай гісторыі. Калі прыгадаць, напрыклад, Другую сусветную вайну, то адразу ж прыгадваецца Йозеф Ціса, які кіраваў першай славацкай рэспублікай і меў тады духоўны сан. Наколькі я памятаю, Пій XII ніякіх пакаранняў да яго не чыніў. Як яно цяпер, раскажыце, калі ласка? Гэта вельмі нас цікавіць. Так, сапраўды, вы тут закранулі адразу шмат такіх кантэкстаў, пра якія, напэўна, варта сказаць. Першы кантэкст часовы перадусім, цяпер так, а раней было так, напрыклад. Это, напэўна, таксама трэба сабе ўсведамляць, бо сапраўды яшчэ 100 гадоў, 150 гадоў таму назад нікога не дзівіла, што святар належаў да некай да палітычнай партыі, ці мог быць кандыдатам у парламент, калі яны толькі зараджаліся 100 гадоў, ці займаўся палітыкай у нейкай іншай справе. І сапраўды праз многія стагоддзі палітычная дзейнасць святароў была справай даволі відавочнай. Але сёння, калі мы кажам, то сённяшні асноўны дакумент, вы казалі, што іх многа, але асноўны дакумент для касцёлаў такі у якасці закона, гэта Кодекс кананічнага права, які выразна забараняе духоўным асобам займаць якія-небудзь палітычныя пасады або прыналежаць да якойсьці палітычнай партыі. Я зараз дакладна прачытаю гэты канон, это канон 285, трэці параграф. Духоўным асобам забараняецца прыняцце любых публічных пасадаў, з якімі звязаны ўдзел у выкананні палітычнай улады свецкай. Кодекс цяпер гаворыць так, абсалютна ясна і дакладна. Таму, як вы казалі, сапраўды не чуваць было, каб нейкі святар ці біскуп выступаў, скажем так, кандыдатам альбо ў нейкую партыю, альбо ў прэзідэнцкіх выбарах, альбо ў нейкай іншай пасады, якая, скажем так, падразумевала выкананне нейкай публічнай улады. І так яно ёсць, бо, напэўна, адразу была вельмі хуткая рэакцыя. Тут, можа, не ідзе адразу пакаранне, але, напэўна, трэба было выбраць, альбо чалавек застаецца святаром, або пачынае выконваць і перастае быць палітыкам, альбо пачынае выконваць палітычную ўладу і тады перастае
перастае быць святаром, перастае выконваць святарскія абавязкі. Вось. Гэта сёння права гаворыць так абсалютна ясна і дакладна. Вось чаму так ёсць? На гэта таксама ёсць некалькі дакументаў і дакументы Другого Ватыканскага сабору, Канстытуцыя аб касцёле Гаўдіум эт Спес і выказванне нават папа Ян Павел II таксама казаў такую рэч, што місія касцёла не з'яўляецца місіяй палітычнай. Місія касцёла – місія універсальная, якая скіравана да ўсіх народаў, да ўсіх людзей. Вось таму касцёл не можа сябе, ну скажем так, утаясамляць з нейкай канкрэтнай палітычнай сістэмай. Вось гэта пытанне касцёла і палітыка па сутнасці яно цягнецца яшчэ з саміх часоў Хрыста. То есть, калі вучоныя ў пісанні, фарысеі, кніжнікі, як мы чытаем у Евангелі, хацелі выпрабаваць Езуса і пыталіся, ці вольна плаціць падатак, да? І Езус сказаў: дайце Богу Божа, кесарю кесарева. Вось, то есть гэта проста зусім іншая ўлада. І таксама нават і габрэйскі народ на пачатку убачыў у Езусе перадусім палітычнага нейкага вызваліцеля. То есть той, хто прыйдзе іх вызваліць ад няволі Рымскай імперыі. Вось на сёння і на сённяшні дзень гэта, на працягу часу існавання касцёла гэта сітуацыя даволі часта паўтараецца. Многія сапраўды хочуць бачыць касцёл як той, хто вызваляе яго ад нейкіх палітычных праблем. І калі глядзім гісторыю, то яшчэ каля 50 гадоў таму назад вельмі моцна, асабліва ў Лацінскай Амерыцы, была так званая тэалогія вызвалення, дзе у касцёл праніклі, скажем так, ідэі такія трохі камуністычныя, але гэта была даволі востра і рашуча касцёлам прыпынена. На сённяшні дзень яна забаронена, ці не тэалогія вызвалення? Забаронена, так. Фактычна я чуў, што яе перанакіравалі ў нейкае такое больш бяспечнае сацыялістычнае рэчышча. Скажем, да. Бо сённяшняе права таксама забараняе, наогул кожнаму хрысціяніну, тут не гаворыцца пра духоўных, і духоўным таксама, забараняецца ўдзел у таварыствах, партыях, якія выступаюць супраць вучэння касцёла, супраць Божага закону. І больш таго, за гэта ўжо можа быць канкрэтнае касцёльнае пакаранне за ўдзел у такіх арганізацыях. А вось з палітычнымі партыямі як бы ўсё зразумела, так? Але ёсць такія штукі, можа быць, гэта больш тычыцца Беларусі, хаця не толькі Беларусі, разнастайныя грамадскія аб'яднанні. Прычым грамадскія аб'яднанні могуць мець як мінімальную палітызацыю. Напрыклад, я чуў пра аднаго паважанага святара, які нейкім чынам далучыўся да таварыства пчаляроў. А могуць мець большую палітызацыю, таму што, напрыклад, у Беларусі некаторыя фактычна, скажем так, дэмакратычныя рухі аформлены не ў выглядзе палітычных партый, а ў выглядзе грамадскіх аб'яднанняў. Што права кажа ў дадзеным выпадку? Скажем так, ці мае значэнне сама форма грамадскага аб'яднання, або калі напісана грамадскае аб'яднанне, можна далучацца куды заўгодна святару? Напэўна, не. Напэўна, рэакцыя будзе, калі там будзе яўна выражаная палітычная дзейнасць, напэўна, рэакцыя іерархіі будзе такая самая, як у выпадку партыі, бо неважна, як называецца. Наогул права дазваляе, скажем так, святарам аб'ядноўвацца, то есть разам, альбо ўдзельнічаць у аб'яднаннях, таварыствах, якія маюць сваёй мэтай выканання спраў, скажем так, касцёльных, спраў, якія з'яўляюцца мэтамі касцёла. Харытатыўная дзейнасць, напрыклад, выкананне святарскай паслугі таксама можа быць нейкія таварыства, аб'яднанні і гэтак далей. Вось усе іншыя, канешне, асабліва палітычныя, тут права даволі востра гаворыць пра гэта, што так не павінна быць. Што не азначае, бо яшчэ важнае пытанне, якое пастаянна ўзнікае, ці касцёл павінен умешвацца ў палітыку. Касцёл, бо это зусім іншая справа, калі духоўная асоба чымсьці займаецца, з'яўляецца членам палітычнай партыі і гэтак далей, а іншая справа, як касцёл, як іерархія касцёла можа выказваецца па нейкіх палітычных справах.
І гэта таксама даволі часта мы бачым і ў нашай краіне, вось, і тады бачна і ў інтэрнэце, у сацыяльных сетках вельмі много крытыкі касцёла, якім правам касцёл выказваецца на тэму аборта, там, ці сямейных адносін, ці яшчэ чагосьці іншага. Якім правам? Хто такі касцёл? Атрымоўваецца, што іншыя нейкія аб'яднанні могуць выказвацца, неважна, якія мэты яны праслугоўваюць, да, яны могуць выказвацца па тых ці іншых пытаннях, касцёл чамусьці не можа. Вось, то есть касцёл павінен выказвацца, асабліва ў тых выпадках, калі ламаецца права Божае ў нейкай сістэме, праз нейкія законы і гэтак далей. Понятно, што далёка не заўсёды, на жаль, да касцёла прыслухоўваюцца, да? Але выказаць сваю пункт гледжання касцёл, напэўна, мае права. Гэтым таксама трэба, і гэта напэўна, ніколі баяцца. Вось. Таксама гэта не азначае, што святар не можа ўдзельнічаць у, скажем так, палітычных партыях, не значыць, што ён не можа мець поглядаў палітычных. А таварыства пчаляроў, ці правільна я разумею, што ў прынцыпе касцёл не надта заахвочвае нават да такога, але пакарання, напэўна, не будзе. Не, пакарання няма. Нельга мераць ўсё там словам пакаранне, не пакаранне, не ў гэтым справа. Скажем, злачынства няма. Там, калі не выпадае нейкімі справамі, святар перадусім паклікан для таго, каб абвяшчаць Евангелие. Ясна. А вось тады глядзіце. Вы кажаце, што святар мае права на ўласныя палітычныя погляды, і ў нас неяк так атрымалася, што я асабіста ведаю толькі аднаго чалавека з ватыканскім грамадзянствам, так званым дыпламатычным, але ён жа мае і беларускі пашпарт, і так, калі паглядзець, усе святары на планеце, напэўна, маюць нейкае свецкае грамадзянства. Можа быць, ёсць нейкія апатрыды, але я не чуў, скажем так. І ці маюць яны права быць, скажем так, аб'ектамі палітычнай улады, гэта значыць выказваць нейкае меркаванне на выбарах, рэферэндумах, як выбаршчыкі ў дэмакратычных краінах, напрыклад. Не, як выбаршчыкі, напэўна, маюць абавязак і права. Духоўная асоба, як і кожны свецкі вернік, мае абавязак нават удзельнічаць у палітычным жыцці праз выбары, якія арганізоўваюцца, да? Праз выбары законныя, сапраўдныя, справядлівыя і гэтак далей. Вось, таму тут у гэтым няма абсалютна ніякага злачынства, скажу. Значыць, калі так вось падсумаваць, касцёл як юрыдычная асоба, можам так спрасціць трошку, мае права і абавязаны выказвацца па тых палітычных пытаннях, якія закранаюць права Божае, або неяк пагражаюць самому касцёлу. Можа, не заўсёды там палітычныя пытанні гэта будуць, вось, бо тут больш, можа, эканамічнае, маральнае пытанне таксама, больш за ўсё, напэўна, маральнае. У палітычных справах, хіба што палітыка зайшла далёка, што кроў пачалася пралівацца, ды, канешне, маўчаць нельга. У звычайных там, скажем, палітычных справах, напэўна. Ясна. Але пры гэтым, я так разумею, асобным духоўным асобам, тавталогія, ладно, тым не менш, а духоўным асобам забаронена актыўна займацца палітычнай дзейнасцю ў любой форме, калі яны з'яўляюцца палітыкамі менавіта, а не выбаршчыкамі, так? Не, палітыкамі святар не можа быць палітыкам. Так? Калі ён святар, то ён не палітык, калі ён палітык, то ён не святар. Вось так. А што наконт свецкіх і вось гэтай забароны удзельнічаць у антыкаталіцкіх рухах, гэта ўжо пытанне пра свецкіх апошняе задам. Ясна, што ў камуністычную партыю вступаць нельга. Гэта відавочна, так? Напэўна, ёсць нейкая забарона і на масонскія рухі, напэўна, я не ўпэўнены. Значыць, у кодексе, старым кодексе 1917 года там было канкрэтнае пакаранне за ўдзел у масонскіх рухах. Там толькі пра масонаў казалі, бо гэты кодекс пісаўся доўга, але збіраўся, скажем так, выйшаў у свет у 1917 годзе. Вось. Тады асноўная пагроза была ад масонаў. 20 стагоддзя, это часы камунізму, фашызму і гэтак далей. Таму у новым кодексе 83 года там гаворка ідзе наогул пра арганізацыі, партыі, аб'яднанні, якія выступаюць супраць касцёла альбо супраць, скажем так, маральнасці. Такія прапагуюць там забойствы, аборты, гэтак далей. А вось важнае пытанне. Калі зараз праглядзець сацыяльныя сеткі ў Беларусі асабліва, многія людзі дыскутуюць,
У нас тут ёсць такія некаторыя асаблівасці палітычныя, але тым не менш ёсць нейкія кандыдаты, і кожны з іх мае нейкую сваю ўласную праграму, так? Так. І пры гэтым людзі проста пытаюцца, за каго ім галасаваць і ці маюць яны права, калі абсалютна ніводны з кандыдатаў, ну, наколькі я ведаю, ну, напрыклад, ніхто не абяцае забараняць аборты, максімум, што некаторыя кандыдаты абяцаюць гэта пачаць змагацца з гэтай праблемай там іншымі метадамі, часам маральнымі, часам амаральнымі, і у тым ліку і дзеючыя ўлады яны не надта хочуць забараняць аборты, напрыклад, ну, аборт гэта проста такі яскравы прыклад, ён ва ўсіх на слуху. І вось як каталіку правесці для сябе гэтую межу, за якім, скажем так, палітычным лідарам ён можа ісці, за якога галасаваць, а за якім не. Ну, ці там, напрыклад, нейкі каталік, так, падзяляе абсалютна ўсе ідэі якосці палітычнай партыі, напрыклад, якой-небудзь ліберальна-рынкавай партыі, так, і там усё класна, усё яму падабаецца, але гэтая ліберальна-рынкавая партыя, груба кажучы, мае такую даволі антыхрысціянскую пазіцыю па абортах. Ці ёсць нейкія чырвоныя сцяжкі? Бо так ужо проста калі разабрацца, то нават хрысціянскія дэмакратычныя партыі, асабліва ў Еўропе, ну, яны даволі далёка адыходзяць ад таго маральнага стандарту, да якога Бог паклікаў людзей. Сапраўды, гэта пытанне вельмі далікатнае, бо калі памятаеце, каля месяца таму назад, можа трошкі больш, святы пасад забараніў у Бельгіі, так, шпіталя называцца каталіцкімі, калі там адбываецца эўтаназія, напрыклад, так, такое. То есть тут рэакцыя з боку касцёла адназначная, так? І на жаль, можа стацца так, што ні адзін з кандыдатаў, хаця мы яшчэ праграмы нікога не ведаем, вось, тым не менш, ну, скажем так, калі чалавек яўна не выступае за абортамі, вось, ну, то, напэўна, хаця, канешне, гэта заўсёды чырвоны свет для нас хрысціянаў, да? Любая падтрымка маральнасці заўсёды чырвоны свет. Вось, тут уже, напэўна, выбар за кожны. Вось, напэўна, калі хтосьці прагаласуе за кагосьці, хто выступае за аборты, ну, экскамунікаваны не будзе адразу, спакойна. Вот. Ну, але это справа... Тут просто можна выступаць за аборты. Ну, я такіх яшчэ у нас кандыдатаў не бачыў, хаця мяркую, што яны могуць з'явіцца, так? А можна выступаць супраць абортаў, але казаць, што прамая забарона абортаў, напрыклад, прынясе сацыяльныя шкоды ў выглядзе крымінальных абортаў, ўсё такое, ўсё такое. Поэтому это, ну... Карацей, выглядае ўсё так, што у беларускай палітычнай сітуацыі, напэўна, пакуль што няма ніякіх кандыдатаў, якія цалкам бы будавалі сваё вучэнне на катэхізісе каталіцкага касцёла, скажем так. Але мы, як свецкія каталікі, разумеем, што мяжа праходзіць, напэўна, па, можа быць, па ўнутранай маральнасці і па здаровым сэнсе таксама. Ну і, напэўна, апошняе пытанне такое, якое да мяне прыходзіла, так? Ці мае права каталік, калі ён ужо з'яўляецца членам нейкай партыі, так, або арганізацыі грамадскай, прасоўваць унутры яе каталіцкія ідэі, калі іх у праграме няма. Ну, вось, напрыклад, каталік-ліберал, які-небудзь прасоўвае ў ліберальнай партыі больш жорсткае стаўленне да абортаў. Ці нармальна гэта, або ён все-таки павінен сысці і не марнаваць на гэты час? Тут ёсць нейкія прадпісанні канкрэтныя? Ну, прадпісанняў не будзе. Ёсць то, што я казаў, калі нейкае згрупаванне выступае яўна за так, аборты, там, калі пра аборты кажам, то есть супраць навукі касцёла, хрысціянін, каталік не павінен там удзельнічаць. Просто не павінен. Ну, калі ў нейкай групе знаходзімся, там штосьці пачынаецца нейкія дыскусіі, напэўна, мы ніколі не павінны забывацца, што мы каталікі. Аб гэтым Ясна. Аб гэтым роля свецкіх на гэтым таксама палягае, да, праз удзел у палітычных партыях таксама данесці каталіцкую сацыяльную навуку, каталіцкую маральнасць іншым людзям. Вось, гэта таксама свайго рода апостальства. Наколькі ўдасца, это ўжо іншая справа.
Вось, але напэўна, то есть тут можа груба скажу, прадасць сябе нельга, да, то есть Ясна. за удзел дзесьці там, за нейкія бонусы, якія абяцаюць і гэтак далей, да, то есть тут напэўна тая граніца ёсць, якую варта заўсёды прытрымлівацца. Выдатна. Спадзяюся, цяпер у нашых слухачоў, гледачоў няма ніякіх пытанняў наконт таго, як сябе паводзіць і свецкім і духоўным падчас нейкіх электаральных падзей увогуле ў палітычным жыцці. Таксама заахвочваю звярнуцца да катэхізіса ўсіх ахвотных. Ну, там ужо ёсць такія больш маральныя пункты гледжання, якім законам можна падпарадкоўвацца, якім законам нельга падпарадкоўвацца, як увогуле будаваць адносіны з дзяржавай. Гэта ўсё вельмі і вельмі карысна, але гэта ўжо не прававыя пытанні, а мы асвятлялі якраз больш прававыя, хаця трошку маральнасць прыйшлося залезці. Вяртаемся да нашых паважаных дэканаў. Дзякую, ксёндз Дмітрый, за палітычны лікбез для каталікоў. Ну, палітычна такі ўжо лікбез, ну, але да, варта сапраўды вярнуцца да нашых шаноўных ксяндзоў дэканаў. У нас они называюцца дэканамі. Права выкарыстоўвае дзве назвы, нават больш спачатку акруговыя викарыі, а дэкан это уже так, скажем так, по-народному, по-мясцовому. Так, дэкан, понятно, многие учились в университетах, там был дэкан факультета, и ну, для нашего человека слово дэкан такое очень больше значит, чем округовый викарий. Бо викарий это завжди викарий. Вот это так полужартом. Але все-таки официальная назва округового викария выходит, ну, да. На латыни. Викариус форанус, да. Викарий, ну, альбо дзекан, альбо таксама архіпрэзбітар можа выкарыстоўвацца назва. Вось, альбо як-небудзь інакш нават можа быць, да? Але сутнасці гэта не мяняе, то есть это святар, які у пэўным сэнсе узначальвае вось дэканат або акруговы викарыят. А калі мы кажам пра дэканат, то понятно, дэкана слова 10. То есть это колькасць парафіі каля 10, скажем так, які вот аддадзены пад апецы дэкана, які там, скажу наперад, трошки амаль ніякай улады не мае, про это будем казаць. Ну, але, скажем так, это трошки такая пасрэдная структура, можа, паміж парафіяй і дыяцэзіяй. Так? Дэкан, які прадстаўляе свой дэканат там на біскупскіх спатканнях і так далей. Вось, ну, і каля 10 парафій уваходзіць, хаця далёка не заўсёды так. У нас в нашай архідыяцэзіі самы маленькі дэканат, усяго 3 парафіі. Гэта Бабруйскі дэканат, які ходзіць парафіі Бабруйск, Асіповіча і Глус. Вось, ну, там знаходзяцца, так, таму што ўжо там далёка нічога няма, і пасля ўжо такі Магілёўскі дэканат, які ахоплівае ўсю іншую частку Магілёўскай вобласці. Невялікі па размерах ужо будзе, вось, ну, але такі рэаліі. Так? А колькі ў Магілёўскім дэканаце парафій? Там же больш за 10, напэўна, ці не? Там зараз парафіі не скажу, может, парафіі, значит, можа каля 15, можа нават і больш. Святароў там у дэканаце таксама каля 15 працуе, па некалькі парафій абслугоўваюць святары. Вось. Як адбываецца прызначэнне дэкана? Мы кажам звычайна, ну, большасць прызначэнняў у касцёле адбываецца праз свабоднае прызначэнне біскупа альбо ардынарыя, калі там, як права што гаворыць. Наконт дэкана, то права гаворыць так, што яго прызначае біскуп, але выслухаўшы меркаванне святароў, якія ў гэтым дэканаце або викарыяце працуюць. То есть права не акрэслівае, якім чынам ён павінен это зрабіць. Але ён павінен нейкім чынам гэтае меркаванне выслухаць. У нас это робіцца праз выборы, да, то есть святары, скажем так, выбіраюць дэкана, які выбіраюць святара, якого хацелі, каб быў бы дэканам, ну і мітрапаліт, наколькі я ведаю, заўсёды зацвярджае, што на маёй памяці не было такого, каб ён зацвердзіў. Ну, але тым не менш, то есть это прызначэнне, але пасля выслухання меркавання святароў, які это працуюць дэканат. Вось. Далей, што варта помніць, што пасада дэкана, яна не звязана з пасадай пропашча нейкай акрэсленай парафіі. Так, напрыклад, то есть, калі дэканат Мядзельскі, то дэкан павінен быць пропашчам Мядзельскім, да? Калі дэканат Нясвіжскі, то пропашч Нясвіжскі, калі дэканат Стаўбцоўскі, то пропашч у Стаўбцах, не? Гэта, ну, далёка не заўсёды так, то есть па праву яны не звязаны, хаця традыцыйна так і бывае.
напрыклад, так у нас і ёсць дэканскі нясвіжскі дэкан сеці Нясвіжы, там які яшчэ стаўбцоўскі ў стаўбцах, вось, ну, але Мядзельскі ў Свіры, які яшчэ, ну, есть дэканаты Мінск на два дэканаты падзелены, Мінск усход і Мінск захад, вось, тут два дэканы таксама, вось, якія, ну, таксама не абавязкова павінны быць пробашчамі гэтых парафій, дзе яны знаходзяцца. Вось, такая справа ёсць, бо часамі это яшчэ больш, можа, звязана гістарычна, быў, напрыклад, дэкан, пасада, то есть парафія была звязана з пасадай дэкана. Калі пробаш гэтай парафіі, аўтаматычна з'яўляецца дэкан. Цяпер такога няма. Ёсць дэканаты. Вось. І дэкан павінен быць прызначаны акрэслены тэрмін, вось, які ўстанаўліваецца мясцовым правам. У нас дэканы прызначаюцца на 5 гадоў. Якія асноўныя задачы, што дэкан робіць? І права гаворыць даволі агульна, падтрымлівае і каардынуе агульную пастырскую дзейнасць у дэканаце. То есть такое паняцце падтрымліваць і каардынаваць. Понятно, што адбываюцца нейкія спатканні, нейкія там спатканні святароў, таксама са светскімі асобамі. Вось. Ну, добра было, каб, напрыклад, у дэканаце сітуацыя была, ну, такім чынам рэгулявана. Напрыклад, часта функцыя дэканаў, калі падыходзіць, калі гаворка ідзе пра, напрыклад, парафіяльныя рэкалекцыі велікапосныя. Можа, ў Мінску гэта не так бачна, але такіх невялічкіх парафіях, калі падчас рэкалекцыі, напрыклад, спавядаецца ўся парафія. 200, 300, 400 чалавек усяку можа быць. Понятно, што адзін пробаш нават разам з рэкалекцыяністам усіх не паспавядаюць. Ну, паспавядаюць, конечно, это будзе вельмі доўга. Вось. Поэтому, напрыклад, дэкан павінен задбаць, каб рэкалекцыі ў дэканаце такім чынам былі арганізаваныя, ну, каб не ў адзін час. Ну, напрыклад, понятно, што ўсе хочуць напрыканцы посту, 5-ю нядзелю, так, калі найбольш людзей да споведзі, вось, ну, але ўсе так не змогуць. І ты атрымаецца, што калі кожная парафія дэканата будзе мець рэкалекцыю адзін час, усюды будуць спавядаць па 2 святары, і чэргі будуць вельмі вялікія. Так, поэтому вельмі важна арганізаваць этот час. Так. У цябе ў першую, у цябе другую, у цябе ў трэцюю, або дні споведзі, і ўсе разам едзем, спавядаем, там, цэльбуем меншы сакрамент. Гэта вельмі важна. Таксама час адпачынкаў, напрыклад, у дэканаце. Да, мы казалі, што пробаш мае права на 100-гадовы адпачынак. Добра. Ну, поедзе пробаш кудысьці на месяц, ну, мае права такое, да? І што з парафіяй рабіць? Касцёл не закрыеш, напіш, ушла на базу, да? Уж адпачынку рабіце, што хочаце. Канешне, павінен цэлебравацца імшы. Канешне, калі удзяленне сакраментаў, сакраменталю, пры ўсім пахаванні, хтосьці памірае, і каго людзям звяртацца. Да? То есть тут уже зноў павінна быць такое супрацоўніцтва. У сённяшні дзень там, напэўна, няма праблемы павесці нейкую аб'яву, да, што звяртацца, мяне няма звяртацца да суседняга святара, там, і так далей. Вось, то есть такія справы, яны ў кампетэнцыі дэкана знаходзяцца. Так? Далей, дэкан таксама павінен сачыць за тым, каб духоўныя з яго акругі вялі жыццё адпаведна іх статусу і належным чынам выконвалі свае абавязкі. Так, ну, гэта тут ужо ёсць такая справа, як дэканскія візітацыі, так званыя. Мы калісьці ўспаміналі пра біскупскія візітацыі, што біскуп павінен раз на 5 гадоў адбыць візітацыю парафіі. Вось, дэкан павінен кожны год быць у парафіях свайго дэканату. Вось, ну і там адпаведным чынам, канешне, паглядзець, як выконваюцца і прадпісанне з біскупскай візітацыі мінулая, якая была. Вось, і таксама іншыя справы, якія мелі месца быць. Да? То есть, ну, такія справы пільнаваць. Канешне, каб у касцёла, каб у святароў не было надужывання нейкім чынам. Так. Павінен клапаціцца аб тым, каб набажэнствы цэлебраваліся паводле прадпісання ў святой літургіі. Каб належным чынам падтрымлівалася прыгажосць і ахайнасць касцёлаў і святых начынняў. Асабліва пры цэлебрацыі Еўхарыстыі захоўвання свяцейшага сакраменту. Каб правільна спісваліся і належным чынам захоўваліся парафіяльныя кнігі. Каб кіравалася адпаведным чынам касцёльная маёмасць. Каб парафіяльны дом захоўваўся з належнай апекай. То есть такія справы часта гаспадарчыя. Вось, ну, ведаем, розныя бывае, парафіі розныя бываюць, святары розныя бываюць, асабліва калі адзін чалавек жыве там дзесьці ўжо далёкай вёсачцы,
Ну, там, можа, трэба, так, перапрашаю, лішні раз сказаць, каб брус на алтары памяняў, ці пурыфікатар. Ну, такія справы жыццёвыя, А слухайце, вось вы казалі, парафіяльныя кнігі спісваюцца. А куды яны потым, дзе яны захоўваюцца? У дыяцэзіяльным архіве? Значыць, яны павінны, так, па сутнасці, па-нармальнаму, як я кажу, весціся ў 2 экземплярах. Адзін экземпляр, каб знаходзіўся ў парафіі, у парафіяльным архіве, другі перадаваўся ў курыю. Вось, ну, у нас это робіцца вельмі, скажем так, у нас, перша, курыя маленькая, калі зусім архіва, ну, так, такого, то ёсць ён, але калі туды яшчэ ўсе парафіяльныя кнігі свазіць, то трэба штосьці новае будаваць. Ну, просто з гэтым не парадзім сабе, вось, не паякую. А ў электронным выглядзе можна ў курыі, напрыклад, захоўваць гэта цяпер? Права пра гэта не гаворыць. Ну, таму што права пісалася ў 83-м, так? В 83-м годзе, это ўжо было прынята, пісалася ў 70-х. Вось, поэтому, ну, не, напэўна, пэўную рэч, значит, пэўны такі, скажем так, дакументаабарот захоўваецца ў электронным выглядзе, ось, і ўсё-такі метрыкальныя кнігі павінны быць запісаны. Ясна. Ось, бо, ну, з электроннымі дакументамі можа розныя рэчы стацца. Ну так, Google потым закрые свае дыскі і ўсё. Ну, і Google дыскі закрые, ну, і ўсё-такі, ведаеце, правда такая, як штосьці надрукаванае, то гэта ёсць. Ну, а як штосьці дзесьці ў інтэрнэце было, ці электронным, ну, можа быць, а можа і не быць. Ну так, гэта права, маеце рацыю, канешне. Так. Далей, што яшчэ павінен дэкан рабіць? Павінен прыкладаць намаганні для таго, каб духоўныя асобы паводле прадпісанняў права ва ўстаноўлены час наведвалі лекцыі, тэалагічныя сходы і канферэнцыі для сваёй перманентнай фармацыі. Таксама такія рэчы ў касцёле ёсць, курсы павышэння кваліфікацыі можна іх назваць для святароў. Ну, дэкан павінен клапаціцца аб тым, каб святары туды ездзілі. Так, часамі не хочацца, можа, вось, чалавек сядзіць, гаспадарства нейкае ў вёсцы маюць, выехаць ему цяжка, не хочацца, можа, няма на чым часамі. Вось, ну, але гэтыя справы, то есть праблема пастаяннай фармацыі святароў, яна павінна быць. Далей, клапаціцца аб тым, каб прэзбітар яго акругі валодалі духоўнымі дапаможнымі сродкамі і праяўляць клопат перадусім аб тых, хто знаходзіцца у цяжкіх абставінах або абцяжараных праблемах. Ну, зноў такі, сітуацыі ў жыцці могуць быць вельмі розныя. Перадусім справа, гаворка аб персанальных справах святароў, так. Вось, ну, бывае ўсё. І далейшае прадпісанне гаворыць, што павінна асаблівым чынам клапаціцца аб тых, каб пробашчы яго акругі, якія, як яму вядома, з'яўляюцца цяжка хворымі, не заставаліся без духоўнай і матэрыяльнай падтрымкі. Да, то ўсё-такі, калі прыходзіць, ну, хвароба цяжкая да святара, можа, старэйшага, каб гэты чалавек не стаўся зусім адзін. Так, ну, можа, конечно, заўсёды, можа, кая там жанчынкі, бабулькі знойдуцца, там, вось, есці прыгатовіць святару, вось, ну, але такое ўсё-такі святар духоўная асоба, вось, каб таксама было каму паспавядаць этого святара. Ён-то людзей можа спавядаць, а яго хто паспавядае. Вось, каб і дэкан таксама аб гэтым. То есть, аб такіх справах, бачым, дэкан клапоціцца, такіх духоўна, матэрыяльных, гаспадарчых, вось, такія справы ягоныя. Вось. Таксама ён, ну, такі, можа, найбольш абавязак канкрэтны дэкан, ён займаецца арганізаваннем пахаванняў пробашчаў са сваіх парафій. Ну, бо сітуацыя такая, памірае пробашч, хто яго хавае. А можна пытанне? Так. Вось біскупа у нас хаваюць у катедры. Ну, нават у Беларусі, хаця наша свецкае заканадаўства, яно не прадугледжвае такіх магчымасцей, усё ж такі яго эксцэленцыю Казіміра Свёнтка, наколькі я ведаю, пахавалі ў катедры, правда? Так. Вось. Эмінэнцыю даруйце, так, ён жа быў кардыналам, сапраўды. А што наконт пробашчаў? Ці мае права пробашч там, напрыклад, быць пахаваны на тэрыторыі парафіі, якую узначальваў апошняй? Так, тэрыторыя можа быць пахаваны, вось для гэта таксама ёсць, скажем так, нюансы свецкага права, але яны вырашаюцца. І у нас так робяць. Так, ну, спокойно, можа, уже за моей кадэнцыі памёр ксёндз Рышард Юнік у Рубяжэвічах, вось, справа вырашылась. То есть там трэба напісаць адпаведнае пісьмо з курыі, вось ён пахаван на тэрыторыі касцёла, вось таксама у Гервятах святар пахаван на тэрыторыі касцёла, іншых месцах, то есть гэтым праблемам. Калі ёсць дзе хаваць, санітарныя нормы, скажем так, выкананыя, то конечно, можа, у вялікіх гарадскіх парафіях, дзе тут сярод горада касцёл, дзе працэсіі няма куды прайсці, напэўна, няма дзе святара пахаваць.
парафіяй станецца. Ну, але такіх, скажем, вясковых парафій, дзе тэрыторыя вялікая, дзе ўсё можа зрабіць, чаму не. То есть права Але, в прынцыпе, такое права ёсць у пробашча, я маю на ўвазе касцёльнае, так? Так. Ну, і касцёльная таксама светская. То есть по светскому праву можна это зрабіць. Понятно, напэўна, нейкае выключэнне, аж так дакладна не ведаю, але дазвол атрымлівання ніколі з тых праблем не было. Бо часцей за ўсё святары паміраюць, ну, скажем, людзі заслужоныя, ну, таксама ўлада светская, ну, чаму супраць? А у Мінску, напэўна, ўсіх будуць хаваць на Кальварыйскім, так? Будзем глядзець. Ну, я памятаю, просто быў такі дзеяч віртуальны, скажем так. Ян Матусевич, по-моему. Так. Ён там пахаваны. Ну, на сённяшні дзень афіцыйна зачынены. З кім могіл. Можа, дахаваць да кагосьці, ну, альбо... Ну, пакуль нас все маладыя, будзем глядзець, вырашаць. Ну, дай Бог вам всім здароўя, конечно, просто, ну, цікавае пытанне, ці мала што. Ну, конечно. Ну, цяпер у нас святары маладыя, усе, але прыйдзе час, калі ўсе састарацца. Дай Бог, каб новыя былі маладыя, ну, але бывае по-рознаму з гэтым. Ну, але ты, якім сёння, ну, там, 50 гадоў, праз 20 гадоў будзе 70, праз 30-80, а калісьці будуць паміраць. Так. Поэтому это пытанне таксама павінна быць вырашана. Вось, таксама, вяртаючыся да дэкана, вось, што пару маем, ён павінен сачыць за тым, каб за хваробы або смерці пробашча на парафіі не былі страчаныя або украдзеныя кнігі, дакументы, святыя начынні і іншыя рэчы, якія належаць касцёлу. Так, вось гэта таксама справа вельмі важная, можа, ну, можа, не трэба было пра яе казаць, але, на жаль, такое здараецца. Калі памірае святар, ну, заўсёды знаходзяцца жадаючыя да маёмасці. Потому што статыстычныя погляды, ось, ну, але былі нюансы такія, там знікалі. Слухайце, але ж святыя начынні ўжо, напэўна, гадоў так 50 не робяцца з золата, не робяцца са срэбра. Ну, а хто ж это ведае? Людзі думаюць, што з золата. Вельмі часта нават, Ясна. Вось, нават, скажем так, здараюцца часамі рэчы такія, вось, уже канкрэтна не буду зараз казаць, вось, але, ну, просто такая вот справа бывае таму. Таму просто дэкан павінен гэтым пільнаваць. Калі памірае ксёндз, прыехаць і пячатаць усё, альбо што можна забраць да таго, каб это самае, каб... Ну, гэта справа просто, каб касцёльная маёмасць просто не загінула. Таму што бывае вельмі па-рознаму. Вось то, што тычыць дэканаў. Тут іх і сапраўды прадпісанняў вельмі немного. Тут больш маем ужо права дае такой, скажем, дазвол на мясцовым біскупам і канферэнцыям усталёўваць нейкія там правы, нейкія законы, нейкія прадпісанні. Вось, ну, але агульнае права гаворыць менавіта гэтыя справы пра дэкана. Вось такім чынам, думаю, на сёння вось мы закончым нашы разважанні. Наступны раз пагаворым пра такія рэчы, як рэктары касцёлаў, капеланы. Вось, што, хто такія, навошта яны ёсць, ці ёсць яны ў Беларусі. Ёсць. Рэктары таксама ёсць. Немного, але ёсць. Вось, але об гэтым, дай Божа, праз тыдзень. Так, пагаворым пра гэта абавязкова. Дзякую за такі сёння шырокі фармат, калі шмат і пабочныя пытанні прапрацавалі і запланаваныя разабралі збольшага. Вось, ну, цікава, можа быць, калі-небудзь мы дажывем да, як я ўжо казаў, калісьці інтэрактыўнай карты нашых дэканатаў, парафій, дыяцэзій, потому што пакуль што маем толькі дыяцэзій. Вось, дай Бог, каб дажылі, а ўсім слухачам зычу, значыць, добрага тыдня і глядзіце нас далей. Хвала Христу! Вы слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.